Беларускія акцэнты гучалі падчас сёлетняй выставы. Сапраўды цікава было пабачыць, што вось, напрыклад, як вы ўжо сказалі, сістэмы для маніторынгу і аховы мяжы, прытым якія дазваляюць аператыўна выкарыстоўваць все сродкі для яе абароны і, напрыклад, таксама спынення незаконнага перасячэння гэтай мяжы. Адпаведна, вось такія аўтаматызаваныя рэчы былі прадстаўлены на сёлетняй выставе, распрацоўкі ВБ Electronics. Гэта было цікава, таму што вось гэта тое, што ўжо прымяняецца. Не проста, што вось гэта нейкая там перспектыўная рэч, а тое, што вот непасрэдна ўжо ёсць. Ну і, напрыклад, Урсула фон дер Ляйен, напэўна, штосьці падобнае бачыла. Яшчэ адна цікавая рэч, гэта тое, як Беларусь можа выкарыстоўвацца Расійскай Федэрацыі в агрэсіі супраць краінаў Балтыі, супраць Польшчы, магчыма, таму што бачна, што расейцы, напрыклад, такія магчымасці разбудоўваюць. І тут паўстае пытанне, в якім дамене гэта будзе, бо ведаеце, шмат кажуць аб тым, што, ну, маўляў, калі вось расейцы збяруцца выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для нейкай атакі супраць краінаў захаду, то мы там будзем маніторыць нейкую вялізную групоўку, там прыедуць танкі, мы пабачым вялізную расійскую групоўку войскаў, шмат жаўнераў, ну і адпаведна з гэтым мы зробім выснову, што яны рыхтуюцца і будзем рыхтавацца самі. Але насамрэч пакуль ідзе ўсё да таго, што гэта будзе выглядаць абсалютна не так. І ў першую чаргу мы гаворым менавіта пра паветраную прастору, таму што якраз пытанне ў тым, што супрацьпаветраная абарона, што ў краінах Балтыі, што ў Польшчы зараз знаходзіцца толькі на этапе фармавання. І менавіта гэта якраз дае расейцам магчымасць выкарыстаць тэрыторыю Беларусі максімальна эфектыўна для стварэння такога кшталту пагроз. Напрыклад, знішчэнне пры дапамозе дронаў пэўнай крытычнай інфраструктуры. Гэта тое, што яны імкнуцца зрабіць, тое, што вось яны плануюць і як яны глядзяць увогуле на магчымасці рэалізацыі сваіх планаў. Таму што вось расейцы заявілі аб тым, што яны збіраюцца стварыць магчымасці па прадукцыі 70 тысяч шахедаў в год. Гэта вельмі вялікая лічба, таму што цяпер вось тое, што мы бачым, выстрэльваецца в раёне 1200 шахедаў в месяц па тэрыторыі Украіны. То бок, в прынцыпе, гэта ў некалькі разоў расейцам патрэбна павялічыць свае прадукцыйныя магчымасці. Плюс таксама зразумела, што яны ВПК Рэспублікі Беларусь таксама збіраюцца для гэтага выкарыстоўваць. І што яшчэ цікава, што таксама, напрыклад, авіяцыйныя комплексы могуць выкарыстоўвацца ў той жа момант, напрыклад, з аэрадромаў Беларусі таксама могуць быць запушчаныя, напрыклад, ракеты дзеля таксама знішчэння пэўнай крытычнай інфраструктуры. Пры тым, што гэта не проста, вось мы бачым, што зараз адбываецца не проста запуск нейкіх ракет альбо асобна беспілотнікаў, а якраз такі беспілотныя сродкі з'яўляюцца прыкрыццём для больш буйнамаштабнай зброі. І таму якраз выкарыстанне тэрыторыі Беларусі в рамках такога канфлікта вось вельмі ўваходзіць в гульню, так бы мовіць, як кажуць палякі, абсалютна сур'ёзна, паколькі расейцы разглядаюць менавіта такога кшталту камбінаваныя атакі і ў тым ліку гібрыдную агрэсію з тэрыторыі Беларусі. Так што вось гэта якраз тут абмяркоўвалася сур'ёзна. Ну і таксама мы пабачылі тое, што шмат цікавых новых тэхналогій прадстаўлена менавіта дзеля таго, каб гэтым пагрозам супрацьстаяць. Аднак пакуль нават вось эксперты кажуць, што палякі будуюць вельмі прасунутую сістэму супрацьпаветранай абароны. Праблема ў тым, што яе пабудова займае час. І мне здаецца, якраз пытанне заключаецца ў тым, што расейцы выдатна ведаюць, што часу у Европы, скажем так, не так і шмат, што ім патрэбна пэўная дыстанцыя дзеля таго, каб збудаваць все гэтыя сістэмы, все гэта інтэграваць, таму што гэта шмат прыступкавыя сістэмы абароны. Ну а расейцы якраз такі імкнуцца выкарыстаць свой мабілізацыйны патэнцыял, ну і тую хуткасць, з якой яны могуць дзейнічаць. Таму вось на гэтай выставе мы бачылі шмат момантаў, якія скіраваныя на супрацьпаветраную абарону. І што цікава, вельмі вялікі акцэнт быў таксама зроблены на наземныя беспілотныя сістэмы. Іх сёлета было прадстаўлена вельмі шмат. Я, шчыра кажучы, ну вось ужо 5-й год запар езджу на гэтую выставу і назіраю за развіццём там розных тэхналогіяў і скажу, што такой масавасці наземных беспілотнікаў я яшчэ не бачыў. Прытым ёсць розныя цікавосткі, людзі ідуць в абсалютна розныя галіны тэхналогій, выкарыстоўваюць там і вадародныя рухавікі, і, напрыклад, адны выкарыстоўваюць гусенічныя платформы, іншыя нават ствараюць амфібіі, якія могуць перамяшчацца там і па вадзе, і па зямлі. І насамрэч бачна, што вось гэты кірунак менавіта стварэнне беспілотных платформ, у тым ліку наземных, напрыклад, хоць там для эвакуацыі, хоць для падрыва буйнамаштабнай браніраванай тэхнікі ворага, ну, это проста развіваецца і цвіце буйным цветам. Я скажу, насамрэч, вельмі цікава за гэтым назіраць.
Зміцер, міжнародны салон у Кельцах называюць месцам, дзе сустракаюцца прамысловасць, палітыка і вайскоўцы. Ці ў гэтым выпадку было паразуменне паміж усімі удзельнікамі і ці не было такога, калі мы ведаем, што, напрыклад, вайскоўцы рыхтуюцца да мінулай вайны. І тут, калі, напрыклад, мы ўзгадваем, што напярэдадні мае быць вучэнне ў Беларусі Захад-2025, а таксама улічваючы вайну Расіі ва Ўкраіне, то бок то, што адбываецца цяпер, ці ёсць у гэтым паразуменне? І вось якраз сапраўды вельмі цікава, што гэтае паразуменне мы бачым. Таму што, напрыклад, у беларускіх рэаліях заўжды беларускі ваенна-прамысловы комплекс рэдка мог знайсці агульную мову менавіта з ваеннымі. Звычайна там былі пастаянна нейкія праблемы, шарахаватасці і гэтак далей. Тут таксама, канешне, не без гэтага, але ёсць цікавыя тэндэнцыі. Напрыклад, тое, што яшчэ 15 гадоў таму Польшча пачала развіваць менавіта інтэграваную сеткавую разбудову сваёй супрацьпаветранай абароны і ўвогуле, напрыклад, скажем так, супрацоўніцтва войскаў, да? Таму што ёсць такая тэма, як менавіта гэтая сеткавая супраца. Калі, напрыклад, радары знаходзяцца ў адным месцы, а вось пускавыя установкі для тых жа пэтрыётаў, напрыклад, знаходзяцца ў зусім іншым месцы. І гэтыя пэтрыёты карыстаюцца не проста нейкай радарнай установкай, якая знаходзіцца побач з імі, а могуць карыстацца ўвогуле всімі радарамі, якія знаходзяцца па ўсёй краіне. І вось гэта якраз тая тэма, якая была прасунутая менавіта вайскоўцамі у вайсковым планаванні, і адпаведна пад яе будаваліся і працягваюць будавацца цяпер менавіта здольнасці польскай арміі. То бок закупаецца адпаведнае ўзбраенне, будуецца адпаведная лагістыка і гэтак далей. І што цікава, менавіта тады, вось 15 гадоў таму, нехта ж все-таки прадбачыў, што поле боя будзе змяняцца в такім кірунку, як цяпер, і менавіта таму мы кажам, што вось гэтыя рэаліі дронавай вайны, якую мы бачым ва Ўкраіне, таксама сапраўды маюць важнасць. І вось яшчэ адзін момант, які таксама паказвае на пэўную сінергію, да? Канешне, яе часам бракуе, але мы бачым, што в некаторых момантах гэта з'яўляецца, напрыклад, таксама прыняццё рашэнняў аб тым, як будуць баявыя дзеянні праводзіцца і на што рабіць стаўку. Таму што абараніцца, напрыклад, вось звычайна былі атакі падчас расійска-украінскай вайны, калі расейцы адначасова атакавалі нейкі ўкраінскі аб'ект 600 рознымі аб'ектамі з паветра. То бок, і уявіце сабе, абараніцца ад гэтага практычна немагчыма. І таму логіка ў тым, не для того, каб абараняцца ад дронаў там, да, альбо не дапускаць іх перамяшчэння на тэрыторыю Украіны, а логіка ў тым, каб знішчыць расейцам прадуктыўныя магчымасці гэтыя дроны выпускаць. І таму зараз вядзецца не гонка ўзбраення, у каго лепшыя дроны, у каго лепшыя там антыдронавыя ўзбраенні, хто там каму будзе перашкаджаць. Канешне, гэта мае месца, але большую увагу мае тое, як ты можаш парушыць лагістычныя ланцужкі ворага і можаш яму знішчыць прадукцыйныя магчымасці дзеля таго, каб у яго проста не было здольнасці гэтымі дронамі перашкаджаць твоёй сістэме супрацьпаветранай абароны. І вось гэта тое месца, дзе рашэнні мусяць прымацца сумесна палітыкамі, вайскоўцамі і ваенна-прамысловым комплексам. Гэта мусіць все працаваць разам. Таму вось я, шчыра кажучы, быў прыемна здзіўлены, калі я частку такой сінергіі на некаторых з панелях пачуў, таму што там прысутнічалі баявыя генералы, прысутнічалі людзі, якія адказваюць за экспертнае суправаджэнне. Ну і вось насамрэч бачна, што ёсць пэўная палітычная воля, каб у гэтым кірунку ісці.